Прывітанне табе, глядач. Мы працягваем разбіраць A Christmas Tale NL Horror. Рахтуй кока-колу і чіпсы з густам цибулі. Мы пачынаем. Эпізод пачынаецца з мышонка і дыктара. The creature disappeared into the fog. Mikey left his hut and started walking the opposite direction from where the creature was, hoping that he will find shelter or food somewhere along the way. As of now, Mikey is on the edge of death. Па дарозе ён натуркаецца на хату і вырашаецца пераначаваць. Майкі заходзіць у хату і яго чакае істота. Мышаню становіцца страшна, але істота знікае і знаходзіць ложак і засынае. Завуюць Джейкаба, які папал у аварыю. Джейкаб ідзе по невядомаму шляху і слухае галасы. Jacob, the case is for me. Why did you do this to us? Why did you do this to us? I'm ashamed to have you as my brother, Jacob. I would take anyone else in the world but you. You fail in every aspect in life. I mean, you can't even maintain a family. You can't run a studio. Потым у Джейкаба пачынаюцца галюцынацыі. Прачынаецца Майкі і бачыць стол з ежой. Мышаня здзіўлена. На гэтым эпізод заканчваецца.